Добрый дзень! Нядзеля, 12 ліпеня. На канале Нехта Плюс традыцыйна падводзім вынікі тыдня і гаворым пра падзеі, якія падаліся нам найбольш важнымі. На гэтым тыдні летняя спёка змянілася прахалодай. Разам з надвор'ем крыху астыла і палітычная тэмпература. Ачуняўшы пасля працяглай замежнай вандроўкі, Лукашенка ўручыў генеральскія пагоны сваім вайскоўцам і зноў загаварыў пра мір. Праўда, гэта часта бывае, чым больш у яго пра мір, тым больш размоў пра вайну. На цырымоніі ўшанавання выпускнікоў вышэйшай каманднай вучэльні ён знайшоў галоўную пагрозу не на ўсходзе, а на захадзе. Лицемерно декларируя приверженность миру, Европейский Союз открыто взял курс на милитаризацию. Главный очаг напряженности в регионе – конфликт в Украине. Партия войны всеми силами стремится к затягиванию этого вооруженного противостояния. Аднак ужо праз некалькі хвілін дыктатар паспрабаваў супакоіць беларусаў. Еще раз подчеркиваю, уважаемые товарищи, никто вас в эту бойню посылать не будет. Война нам не нужна. Праўда, адразу пасля гэтага ён нагадаў пра расейскую ядзерную зброю ў Беларусі, пра комплекс «Арэшнік» і неабходнасць узмацняць армію. Таму галоўны прынцып рэжыму застаецца нязменным – гаварыць пра мір, адначасова рыхтуючыся да вайны. На гэтым фоне вельмі сімвалічна прагучала інтэрв'ю Владзіміра Зяленскага газеце Financial Times. Прэзідэнт Украіны заявіў, што галоўную стаўку Лукашенко ўжо прайграў. Он пришел в казино не в тот день. Он был уверен, что сорвет джекпот, но он не выиграл ничего. На думку Зяленска, у 2022 годзе Лукашенко быў упэўнены ў хуткай перамозе Расіі. І сапраўды, дастаткова ўзгадаць, што тады казаў сам Лукашенко. Эта война продлится, Володя, максимум 3-4 дня. Праз пару месяцаў прагноз стаў яшчэ больш смелым. Как только побегут сейчас украинские солдаты или просто перестанут воевать, поляки западную часть Украины прихватят. Пазней ён запэўніваў, што Захад вось-вось кіне ўкраіну, што Польшча забярэ яе заходнюю частку, што Расія толькі пачынае ваяваць, а ўкраінскі фронт хутка абрынецца. Але прайшло ўжо больш за 4 гады. Ніякіх 3 дзён не атрымалася. Не было ні капітуляцыі, ні развалу Украіны. Замест гэтага Лукашенка атрымаў міжнародную ізаляцыю, санкцыі і яшчэ большую залежнасць ад Масквы. І сёння рыторыка Лукашэнкі ўжо зусім іншая. Война нам не нужна. Змянілася і пазіцыя Кіева. Кіраўнік офіса прэзідэнта Украіны Кірыл Буданаў заявіў, што сёння не бачыць пагрозы новага наступлення з тэрыторыі Беларусі. І не треба нам робити ще одного ворога. Я не в тому сенсі, що ми самі щось там ескалюємо чи перебільшуємо. Ні. Але в принципі мати ще одного ворога і ще одну зону бойових дій нам точно не вигідно. Те, що вони нас почули, це дуже правильний крок. Паводле яго слоў, сам Лукашенко добра разумее, чым можа скончыцца ўступленне Беларусі ў вайну. Війна з Україною для них крахом. Тому що з одного боку Росія, яка буде душити в братських обіймах і задушить в таких умовах до кінця. І вони це чудово знають. З іншого боку Україна, яка просто може щось може, скажімо так. І сапраўды, словы Буданова выглядаюць небеспадстаўнымі. На гэтым тыдні галоўнае ўпраўленне выведкі Украіны паведаміла, што атрымала сакрэтныя дакументы Міністэрства абароны Беларусі. Выснова вельмі непрыемная для рэжыму. Збройні сили Білорусі на сьогоднішній день реально вони не готові до такої війни. І навіть здобуті документи, вони свідчать, що ті перевірки, які проводить Міністерство оборони Білорусі, Генеральний штаб, вони чітко вказують на ті недоліки і говорять, що вони дуже далекі від того стандарту, який дозволить вести або брати участь в конфлікті на достойному рівні. Разам з тым Расія працягвае выкарыстоўваць Беларусь як сваю ваенную базу. Паводле украінскай разведкі, па ўсёй краіне разгортваюцца інфраструктуры для кіравання беспілотнікамі, мадэрнізуюцца сістэмы сувязі і ствараюцца тэхнічныя сеткі для расійскіх удараў па ўкраіне.
Тым часам у самой Беларусі працягваюцца чарговыя вайсковыя вучэнні. Да канца ліпеня ў маларыцкім і драгічынскім раёнах проста каля ўкраінскай мяжы праходзяць зборы тэрытарыяльных войскаў. Паводле афіцыйнай версіі, яны планавыя. Але менавіта там будуць адпрацоўваць дзеянні ва ўмовах ваеннага становішча і абароны ад беспілотнікаў. І пакуль улады працягваюць рыхтавацца да магчымай вайны, галоўным праціўнікам для рэжыму па-ранейшаму застаюцца ўласныя грамадзяне. На гэтым тыдні кіраўнік МУС Іван Кубракоў адкрыта прызнаў, што міліцыя ўжо не спраўляецца з кантролем Мінскага района. Необходимо посмотреть в целом всю республику, где нагрузка небольшая, проанализировать. Если надо по 2 человека с области сократить, значит сокращайте. И необходимо вводить единицы в Минской РОВД. Інакш кажучы, супрацоўнікаў плануюць забіраць з рэгіёнаў і перакідаваць пад Мінск. Бо менавіта там, дзе жывуць сотні тысяч беларусаў, рэжым бачыць для сябе галоўную пагрозу. А значыць, будзе яшчэ больш камер, яшчэ больш сачэння і яшчэ больш сілавікоў. Бо, як паказвае практыка апошніх гадоў, народу ўлада баіцца значна мацней, чым любой знешняй небяспекі. На гэтым тыдні Лукашенка нарэшце заняўся ўнутранымі праблемамі і пачаў з таго, што вырашыў пазбавіцца ад аграхолдынга, які яшчэ нядаўна загадваў зрабіць узорным. Гаворка пра Купалаўскае. Калісьці яго вывелі з падпарадкавання мясцовых уладаў і перадалі ва ўпраўленне справамі Лукашэнкі. Абяцалі навесці парадак, укласці грошы і зрабіць сапраўдную вітрыну сельскай гаспадаркі. У выніку холдынг улілі больш за 200 мільёнаў рублёў, але вітрына зноў аказалася запыленай. Лукашенко прызнаў, што расце падзеж жывёлы, тэхніка не гатовая да ўборкі, а часам каровы застаюцца нават без вады. Фактически же в показательном холдинге дисциплины нет, оборудование не отремонтировано, кормозаготовка без технологий, техника к уборке не готова, наличествует и иногда там, не знаю уже, насколько это глубоко у вас внедрено, иногда и скот без воды. Пасля гэта ён прапанаваў вярнуць гаспадаркі назад мясцовым уладам. Іронія ў тым, што менавіта ў іх гэтыя прадпрыемствы калісьці і забіралі, бо нібыта на месцах не ўмелі кіраваць. Цяпер кола замкнулася, сотні мільёнаў выдаткаваныя, кіраўнікі змяніліся, а праблемы засталіся. Эта показуха не нужна. Праўда, менавіта паказухай усё гэта і выглядала апошнія гады. Дастаткова ўзгадаць, што менавіта ў Купалаўскім калісьці прагучала знакамітая фраза Лукашэнкі пра абасраных кароў. Але адных калгасаў Лукашэнку ўжо мала. Цяпер он вырашыў перакроіць яшчэ і адміністрацыйную карту Беларусі. На тым жа пасяджэнні абмяркоўвалі павелічэнне Дрыбінска района. Да яго хочуць далучыць землі Магілёўска, Горадска, Чаўска і, магчыма, Шклоўска раёнаў. Паводле Лукашэнкі, Дрыбінскі раён занадта малы, а мясцовага кіраўніка трэба па-сапраўднаму загрузіць працай. Меркаванне людзей, як высветлілася, таксама важнае, але толькі пасля таго, як улады самі растлумачаць ім, што трэба думаць. Мнение людей очень важно, но после того, как мы им расскажем, чего мы хотим. Сам Дрыбінскі раён ужо некалькі разоў стваралі і ліквідавалі. Апошні раз яго аднавілі ў 1989 годзе, пасля перасялення людзей з тэрыторый, пацярпелых ад Чарнобыля. Цяпер межы зноў могуць змяніць. Адміністрацыйная рэформа Беларусі сапраўды патрэбная. Насельніцтва скарачаецца, лічбавыя тэхналогіі дазваляюць абслугоўваць больш тэрыторый, а краіне не патрэбна такая колькасць раённых і абласных чыноўнікаў. Але тут узнікае галоўнае пытанне. Куды дзець усю эту вертыкаль? На ферме ж яны працаваць, вядома, не пойдуць. Замест скарачэння апарату Лукашенко працягвае тасаваць адных і тых жа людзей. Чарговы кадравы дзень ён прызначыў новых памочнікаў па рэгіёнах і адразу нагадаў, кім яны павінны быць. Вы лицо президента на местах, это прошу иметь в виду. Самым гучным вяртаннем стала Надзея Каткавец. Былая намесніца міністра сельскай гаспадаркі і былая намесніца кіраўніка ўпраўлення справамі Лукашэнкі вяртаецца з пенсіі, каб ратаваць Магілёўшчыну. Лукашенко назваў яе самай вопытнай. І сапраўды,
Кадры ў рэжыму не знікаюць, яны проста часова кладуцца на паліцу, а затым зноў вяртаюцца ў абойму. Пры гэтым у Беларусі ўсё больш востра не хапае не чыноўнікаў, а звычайных рабочых. Колькасць вакансій дасягнула амаль 164 тысяч, каля 70% з іх рабочыя спецыяльнасці. Асабліва цяжкая сітуацыя ў сельскай гаспадарцы, дзе ўсё часцей няма каму працаваць на фермах і палях. Кіраўнік Гродзенскай вобласці Юрый Карай ужо адкрыта прапануе завозіць працоўных з Узбекістана. Ім забяспечыць заробкі да 3000 рублёў, жыллё і іншыя ўмовы, пра якія многія беларускія калгаснікі могуць толькі марыць. За апошнія гады з Беларусі з'ехалі сотні тысяч сваіх грамадзян, і цяпер улады спрабуюць замяніць ім працоўнымі з Узбекістана, Туркменістана, Пакістана і іншых краін. Якраз на гэтым тыдні ў Мінск прыехаў прэзідэнт Узбекістана Шаўкат Мірзіёеў. Для Ізалівана Лукашэнкі гэта амаль дыпламатычная падзея года. Апошні паўнавартасны візіт узбекскага кіраўніка адбываўся яшчэ да 2020 года. Бакі падпісалі каля 2 дзесяткаў дакументаў і абвясцілі пра стратэгічнае партнёрства. Лукашенко адразу загаварыў пра таварны абарот у $2 мільярды, хаця пакуль ён значна меншы. А яшчэ прапанаваў узбекам масава прыязджаць у Беларусь разам з сем'ямі. Маўляў, тут іх вельмі любяць і ўсім забяспечыць. Не абышлося без фірмовага лукашэнкаўскага гумару. Сегодня так получилось, что за столом переговоров одни мужики. Так што чыноўнікі будуць перакройваць межы раёнаў, закрываць праблемныя холдынгі, а іншыя будуць шукаць рабочых у сярэдняй Азіі. Галоўная мадэль кіравання не змяняецца. Перастаўляюць адны і тыя ж фігуры і спадзяюцца, што гэтым разам нешта запрацуе. А беларусы тым часам паказалі, што яны сапраўдныя экстрэмісты. Толькі не ў разуменні прапаганды, а ў любові да экстрэмальнага адпачынку. Нягледзячы на абстрэлы, дэфіцыт бензіну і атакі дронаў на турыстычныя аўтобусы, людзі працягваюць ехаць на расейскія курорты. Турыстычныя фірмы ўжо будуюць аб'язныя маршруты праз Смаленск і Тулу, далей ад ваенных аб'ектаў і палаючых нафтабаз. Вось такі адпачынак, усё ўключана, дзе галоўны бонус – дабрацца да мора жывым. А міжнародная супольнасць зноў выказала сур'ёзную заклапочанасць. Эксперты АНА судзілі ануляванне пашпартоў 8 былых палітвязняў, якіх спачатку кінулі за краты, потым выслалі з краіны, а пасля яшчэ і пазбавілі дакументаў. У Мінску, праўда, да такой занепакоенасці ўжо выпрацаваўся імунітэт. Застаецца высветліць, якой сілы павінна быць чарговае абурэнне, каб улады Лукашэнкі нарэшце пачалі хоць неяк варушыцца. А напрыканцы згадаем пра візіт Лукашэнкі ў сваю родную Александрыю. Хто не ў курсе, нагадаем, што гэта родная вёска Лукашэнкі. Сваю назву яна атрымала не ад імя Лукашэнкі. Традыцыйна там адзначаецца купальскае свята, якое праводзіцца напярэдадні славянскага базару ў Вічебску. Там Лукашенко прымусіў сябе выступіць некалькі хвілін па-беларуску. Дорогие сябры, мы святкуем купальня ў год беларускай жанчыны. Невыпадкова сімвалам свята стала купальская берагіня. Продкі верылі, што яна аберагае пасевы і напаўняе жыватворнай сілай травы, ахоўвае сямейны ачаг, клапоціцца пра дзяцей і матуль. Падалося, што на беларускай мове нават Лукашенко выглядае не такім грозным дыктатарам. Каб праз год мы з вамі зноў сустрэліся тут, у Александрыі, і разам адправіліся ў новае падарожжа да душы славянскага народа, загадкавай душы, але нязменна шырокай, шчырай і міласернай душы. Але без кур'ёзу не абышлося. Адно слова ён усё ж вымавіў няправільна. І міласернай душы. Ці это знарок намёк на тое, што ён робіць з душамі беларусаў у Беларусі. Толькі робіць гэта, вядома, не міла. На гэтым будзем заканчваць. Калі гэта відэа было для вас карысным, падтрымайце Нехта Плюс лайкам, падпіскай і падзяліцеся ім з сябрамі, калі для вас гэта бяспечна. Да наступнай сустрэчы. Жыве Беларусь!